Сапраўднае свято прайшло у тульскім падворку. Дзень маці азначалі яскрава і гучна. У добрае свята паказана добра весяліцца. Стваралася адчуванне, што вакол велізарнага самавара ладзіцца міжнародны кірмаш. Аднак усё больш лакальна. Гэта Ленінскі раён з размахам і шчырасцю адзначаў свята двара, прымеркаванае да Дня матулі. Мы стараемся идти в ногу со временем. Постоянно организовывают праздники двора по случаю Дня матери, Дня осени, праздника осени, на колядки, на масленицу. Музыка, жарты, конкурсы і майстар-класы – усё у лепшых традыцыях дваровых гулянняў. Разам з ЖЭУ-1 свята ладзілі цэнтр «Крынічка» і школа нумар 2. Павіншаваць матуль прыйшлі і мужныя рыцары з Барысфена. Любы жадаючы мінак мог памерыцца з імі сіламі. А адважныя супрацоўнікі МНС і ДПС дазвалялі моладзі палазіць па службовых машынах і паліваць траву з пажарнага рукава. Яркай рысачкай стала акцыя ад другой школы. Вучні разам з мастакамі-выкладчыкамі размалёўвалі дзверы пад'ездаў, што выходзяць на тульскі падворак. Пра такую магчымасць ЖЭУ-1 абвесціў накануне, а таму часу на эскізы амаль не было. Мастакамі кіравала чыстая імправізацыя. Это интересное событие в моей жизни впервые. Вот нас пригласили расписать подъезды. И на мое удивление, мальчишки так заинтересованы, они делили здесь кисти. И с таким увлечением, вот я уже успела посмеяться, что я была самой приличной комсомолкой, пионеркой, никогда не расписывала подъезды и дома, а вот здесь вот пришлось рисовать рисунок и участвовать с детьми в росписи подъездов. Дзякуючы такой акцыі замілавальнае свята Дзень маці прыгожым напамінам захаваецца ў гарадскім пейзажы. А тых, хто адданы ў прыгожаму магілёўскае асяроддзе, застанецца яшчэ і шчырае практычнае віншаванне. Мамам я желаю здоровья. Вот, и приглашаю деток учиться у нас в школе. Поэтому приходите, пожалуйста, к нам. Мы взрастим кадры и будем вот так расписывать не только подъезды, но и всю нашу жизнь расцветим.